Книга Выходу, раздел 9. «И сказал Господь Моисею: иди до фараона и скажи ему: гэта кажа Господ, Бог гебраяў, отпусти народ мой, каб учинили мне ахвярапрынашэнне, бо калі адмовішся яшчэ раз і будзеш іх утрымліваць, тады рука Господава будзе на маёмасці тваёй, на полях, на конях і аслах, і вярблюдах, і валах, і авечках, пошасць вельмі страшная. Але Господ раздзеліць маёмасць Ізраіля і маёмасць егіпцян, каб нічога не папрала з таго, што належыць сынам Ізраіля. І назначыў Господ час, кажучы: заўтра спомніць Господ слова гэтае на зямлі. Такім чынам споўніў Господ слова гэтае у наступны дзень. І загінула ўся жывёла егіпцян, а з жывёлы сыноў Ізраіля не загінула нічога. І паслаў фараон выведаць, і нічога не прапала з таго, чым валодаў Ізраіль. Аднак сэрца фараона зацвярдзела, і не адпусціў ён народ. І сказаў Господ Маісею і Аарону: возьміце поўнымі прыгаршчамі попел з печы, і Маісей хай кіне яго ў неба перад фараонам, і хай падымаецца пыл па ўсёй зямлі егіпецкай, і будуць на людзях і на жывёле нарывы, і скулы набухлыя на ўсёй зямлі егіпецкай. І прынеслі яны попел з печы, і сталі перад фараонам, і кінуў яго Маісей у неба, і з'явіліся нарывы скул набухлых у людзей і жывёлы. І чараўнікі не маглі з'явіцца перад Маісеем за скул, якія на іх былі, як і па ўсёй зямлі егіпецкай. Але Господ зрабіў цвёрдым сэрца фараона, і ён не паслухаў іх, як прадказаў Господ Маісею. І сказаў Господ Маісею: устань зранку і стань перад фараонам, і скажы яму: гэта кажа Господ, Бог гебраяў, отпусти народ мой, каб учыніў мне ахвярапрынашэнне, бо ў гэты раз пашлю усе плягі мае на сэрца тваё, і на паслугачоў тваіх, і на народ твой, каб ведаў ты, што няма падобнага мне на ўсёй зямлі. Бо цяпер, калі б я, выцягнуўшы руку, ударыў цябе і народ твой пошасцю, папраў бы ты з зямлі. Таму я і захаваў цябе, каб на табе паказаць магутнасць маю, і каб было распавядана пра імя маё па ўсёй зямлі. Ты ўсё яшчэ утрымліваеш народ мой і не жадаеш адпусціць яго? Вось заўтра у гэты самы час я пашлю град, такі вялікі, якога не было ў Егіпце ад дня яго заснавання і дасюль. Такім чынам, ужо цяпер пашлі і сабяры жывёлу сваю і ўсё, што маеш на поле, бо на людзей і жывёлу ўсю, што будзе на двары і што не будзе сабрана з палёў, упадзе град, і яны загінуць. Хто спалохаўся слова Господава з паслугачоў фараона, дазволіў паслугачам сваім і жывёле шукаць абароны ў дамах, а хто пагрэбаваў словам Господа, той пакінуў паслугачоў сваіх і жывёлу на палях. І сказаў Господ Маісею: выцягні руку сваю ў неба, каб пайшоў град на ўсёй зямлі егіпецкай, на людзей і на жывёлаў і на ўсю расліннасць палявую ў зямлі егіпецкай. І выцягнуў Маісей кій свой у неба, і Господ паслаў у грымоты, і град, і маланкі, што разбягаюцца па зямлі. І спаслаў Господ град на зямлю егіпецкую. І град і агонь, змяшаныя разам, з'явіліся. Град быў такі велізарны, якога не было на зямлі егіпецкай ніколі ад часу, калі ён стаўся народам. І ударыў град па ўсёй зямлі егіпецкай, па ўсім, што было на палях, ад чалавека да жывёлы. І ударыў град па ўсёй расліннасці палявой, і паламаў кожнае дрэва краіны. Толькі ў зямле Гашэн
дзе былі сыны Ізраіля, граду не здарылася. І паслаў фараон і паклікаў Маісея і Аарона, гаворачы ім: «Цяпер я зграшыў. Господ справядлівы, я і мой народ вінаватыя. Прасіце Господа, каб спыніліся грамоты Божыя і град, а я адпушчу вас і ўжо ніколі больш не застанецеся тут». Сказаў Маісей: «Калі я выйду з горада, выцягну далоні мае да Господа, і спыняцца грымоты і граду не будзе, каб ведаў ты, што Господава зямля. Але я ведаю, што ані ты, ані паслугачы твае не баіцеся яшчэ Господа Бога». Такім чынам, лён і ячмень былі папсаваныя, таму што ячмень выпусціў ужо каласы, а лён ужо меў семя. І пшаніца і жыта не былі папсаваныя, бо паспявалі позна. І выйшаўшы ад фараона з горада, Маісей выцягнуў рукі да Господа. І спыніліся грымоты і град, і не праліваліся больш дажджы на зямлю. А фараон, бачачы, што дажджы спыніліся, і град, і грымоты, павялічыў грэх. І зацвярдзела сэрца яго, і паслугачоў яго. І занадта зацвярдзела, і не адпусціў ён сыноў Ізраіля, як і казаў Господ праз Маісея.